Гэта як завецца. Такі тытул носіць новая серыя відэа, што неўзабаве стартуе тут, на маім канале. Гэта серыя пра таксічныя адносіны і ўсё, што з імі звязана. Розныя віды агрэсіі, гвалту, псіхічныя асаблівасці удзельнікаў ці удзельніц такіх адносінаў, пра тое, як яны ўплываюць на нас, а таксама пра тое, як з такіх адносінаў выходзіць і якія якасці ў сябе адрошчваць, каб у іх не патрапіць. А калі раптам патрапілі, то як мага хутчэй іх распазнаць і спыніць. Асобныя відэа будуць прысвечаныя расшыфроўцы спецыяльных тэрмінаў, якія абазначаюць розныя праявы таксічнасці і пры гэтым не вельмі вядомыя ў нашай інфармацыйнай прасторы. Вось, напрыклад, ці ведаеце вы, як гэта завецца, калі партнёр знікае без аб'яўлення вайны? А калі корміць вас крышачкамі ўвагі, каб вы не перапынілі з ім адносінаў, а сам у гэты час круціць раман з кімсьці іншым? А калі на вашай прэтэнзіі і заўвагі робіць круглыя вочы і кажу, што ты, дарагая, я ніколі такога не казаў. Калі ведаеце, напішыце вашыя варыянты ў каментарыях. Менавіта задумка відэа пра тэрміны і дала назву ўсёй серыі. У гэтай назве і абурэнне, бо, на жаль, таксічнай камунікацыі прапітана ў нас усё. Ад рамантычных і бацькоўска-дзіцячых адносінаў да каментароў у соцсетках. А яшчэ у ім ёсць вельмі важная думка. Для падобных з'яваў ёсць назвы. Калі мы нешта называем, то значыць, што акрэсліваем нейкую рэчаіснасць. Калі акрэсліваем, то прынамсі разумеем, з чым мы маем справу і як можна гэтую рэчаіснасць змяніць. Назва, зрэшты, гэта знак масавасці з'явы. Ніхто не прыдумвае назву для індывідуальнага досведу аднаго канкрэтнага чалавека. Калі нешта названае, гэта значыць, што гэта перажывае мноства людзей. Гэта значыць, што вы не адзін і не адна. Серыя стартуе на пачатку красавіка, а пакуль вы можете далучацца да майго канала і паглядзець іншыя відэа па псіхалогіі. Напрыклад, пра прычыны пракрастынацыі ці пра тое, як адрозніць магчымае ад немагчымага. Прыходзьце і давайце змагацца з таксічнымі адносінамі разам, бо гэта мае сэнс.